Вітання, мої шановні сябри. Я вітаю вас у новій серії Cities Skylines 2, цудоўнай гульні пра будаўніцтва уласнага гораду, якія аблокі у нас, паглядзіце толькі, боже, якія мясціны, гэта просто такі краявід цудоўны, гэта будзе новы Рыё-дэ-Жанейро, мне падаецца, гэта 100%, гэта будзе толькі так, больше, інакш не. Ці Монака, бачыце, гэты шлях велічэзны, гэтая шаша, яна будзе праходзіць скрозь наш горад. Не, гэта Монака, 100%. Монака, пры гэтым яшчэ і горы, як у... Оу, глядзіце, там у нас і снег ёсць, і гарналыжныя курорты 100% будуць. Добра, у гэтай серыі мы з вами будзем займацца інфраструктурай у тым ліку, прабачце, таксама інфраструктурай у тым ліку. Вось, але будзем вырашаць праблемы гораду, якія звязаныя з грамадскімі службамі. Па-першае, нам трэба вызначыць, дзе мы будзем будаваць нашыя сервісы. Мне падаецца, вось тут ёсць такая магчымасць у нас, правда? А таксама, мне падаецца, вось можна было б вось на гэтай вуліцы 100%. Так, па-першае, ахова здароўя. Мы зараз пабудуем з вами адную малую, таму што патрэба у нас невялічкая пакуль што, правда ж? Вось у адным канцы гораду будзе, і ў другім канцы гораду мы таксама пабудуем. Так, мы пабудуем вось тут яе, на гэтай дарозе. Супер. Так, што тычыцца у нас пажарнай станцыі. Бачыце, у нас пажарнага сервісу ўвогуле няма. Увогуле няма, не было, таму нам трэба будзе пабудаваць прыблізна яе вось тут. Нібы такі цэнтр і все такое. Ну і, конечно, паліцейскі участак. У нас не хапае грошай. А, дарэчы, паліцейскі участак у нас маецца. Все. Так, чамусьці настрой палез уніз. Чаму? Недастаткова ім забавак. Недастаткова ім забаўляльных нейкіх. Слухайце, у нас доходы пайшлі ў гору 8600. Так. Каротенькі перапыначак, таму што зараз мы будзем накапліваць нашыя грошыкі. Бо грошыкі патрэбныя грошыкі. Нам патрэбныя грошыкі, усім патрэбныя. Добра, паляцелі. Так, ведаеце што, да нас набліжаецца тарнада. Пытанне толькі як, адкуль і чаму яно тут з'явілася. Мы ж на ўзбярэжжа, тут не павінна быць, у нас дождж часта, ну, але мяркую, гэта проста скрыпты. Ну, паглядзім, спадзяюся, што мы перажывем, у нас 125 000, канешне, гэта не шмат. Каб вырашыць праблемы з надвор'ем. Так. Мне трэба будзе знесці, мне падаецца, гэтыя дамы. Не, пакуль што нармальна. Ім пакуль што нармальна, таму мы тут, калі што, ўсё перабудуем, але трохі пазней. Так, ну што, у нас узнікла патрэба у будаўніцтве жылля, як таннага, так і больш дарагога. Гэта пры ўсім я бачу, што тут кепска стала жыцца нашым людзям, таму пауза. Вы, даражэнькія, давайце-ка адсюль сыходзьце, бо мы вас перасяляем. Ну, такія вось адгалінаванні давай зробім пакуль што. Так, добра. Гэта проста тупіковы шлях будзе, няхай сабе і так. Забудова. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up. Усё і вось тут.
delays and drive safe. And on to our main feature story. The commercial district is booming. Ось ніяк так вирішили гэту праблему з житлом. Bringing the latest in luxury Супер. to our neighborhood. You can now shop for designer Так, сервисы мы побудовали ж, правда? Все. А у нас уже ж 7000. 7000. Слухайте, давайте поглядим, что у нас по адукации. Две адукаційні установи у нас стоїть. Перше это elementary schools, high schools, правда ж? Падабаецца мне, што ось тут гэта асноўная адзіная дарога, якая да нас ідзе, і мы пакуль што аніяк не можам. Ось тут, напрыклад, выехаць неяк. Карацей, трэба браць пад кантроль гэты асноўны шлях у нашае мястэчка. Ці вось тут выходзіць яшчэ, дарэчы. Так, слухайце. Мне гэта ідэя вельмі падабаецца. Вось тут выехаць і праз масток трапіць у нашае мястэчка. А? Я спадзяюся, вы таксама. У нас 13 000 прыбытку. Мы можам сабе купіць плітачку. Мы можам сабе купіць плітачку. Плітачку. Дай мне плітачку купіць. Так. Вось гэтую. І вось гэтую. Так, глядзіце, мы набылі сабе гэтыя дзве плітачкі, мы зараз будзем сабе будаваць іншы шлях да нашага мястэчка, каб тут не было ніякіх праблемаў. Так, усё добра. Адзінае толькі трэба тут нейкі паварот рабіць, ці што, ці нас толькі адсюль будзе шлях. Развязачку. Будзем рабіць развязачку. Пытанне толькі вось гэткую самую, ці іншую. Ці іншую. Ну добра, давайте глядзець. Карацей. Гэта ўсё будзе на таймлапсе, так што вы зараз будзеце за ўсім гэтым назіраць у хуткім. У хуткай перамоцы, ці як гэта казаць, добра. It's sunset on Friday, I'm stuck on the highway, it's been a while. I'm late to the party, you already started the sparkling wine. I need to find a spark to keep me from the dark. I'm looking for a fire start tonight to light me up all around. 'Cause you're the only one I'm thinking of. Don't let me burn to the ground. I wasted time
dark. I'm looking for I'm looking for I need I need a fire start tonight. Ой, ну нешта такое у мяне атрымалася, не надта бліскуча, не надта ўжо прыемна, але функцыянальна. А потым, магчыма, мы гэта пераробім. Усё роўна тут павінен будзе быць горад, мы яго перабудуем. Пакуль што выезд зрабіў вось так. То бок у два бакі, гэтыя таксама павінныя без перашкод трапляць у горад, усё. Разабраўся трошкі з дарогамі, іх прызначэннем і ўсё астатняе. Тут па аднаму пасу нам павінна хапіць. Усё. Здымаемся з паўзы і чакаем, пакуль у нас будуць накаплівацца грошкі, бо пакуль што ў нас зноўку 200 000 засталося. Не так ужо і шмат. Карацей, добра. З гэтага забраліся. Я спадзяюся, што з гэтай развязкі у нас мне яна не падабаецца. Ну, яна разгрузіцца, канешне ж. Бачыце, тут яна ідзе ўніз, гэтая наверсе. Яно выглядае нібы сіметрычна, нібы прыгожа, але функцыйна яна такая, фу, карацей, вось што. Маё меркаванне якое. Так, асноўная плошча у нас пакуль што тут, пакуль што трафіку у нас тут хапае, потым трэба будзе прыдбаць яшчэ вось гэты кавалачак, каб разгрузіць нашу гэтую шашу. Вось, я адзінае спадзяюся, што глобальна у нас будзе, канешне, больш трафіку ісці у тым ліку і сюды. Машынкі ездзяць, ім ніхто не перашкаджае, спадзяюся, што ніхто не перашкаджае. Дарэчы, кольцы можна кастамізаваць, бачыце, у нас пакуль што толькі адзін пас на кальцы, калі спатрэбіцца, зробім два. Я ведаю, як гэта рабіць. Вось, і таму, магчыма, усё хуценька атрымаецца. Так, тут звычайная дарога, мы трапляем у нашу звычайную зону забудовы і так далей. Ну што, ад нас патрабуюць жыллё, каб мы будавалі жыллё. Наш элітны раён, ён расце, квітнее. Вось, і элітны раён, наш гарадок элітны. Так, тут у нас камерцыйная забудова, правда ж, патрабуецца таннае жыллё. І я так разумею, што ну так, вось да гэтых набліжацца нельга, але вось тут можна сабе забудову выбудоўваць.
Добре. Аддамо ось гэтыя рэчы пад таннае жыллё. І трэба будаваць нам высотнае, правда? Давайте-ка мы перамясцімся сюды і набудзем вось гэты кавалачак. І вось гэты кавалачак. Так, колькі у нас прыбытку? 15 000. Больш, чым дастаткова. Усё. Мястэчка падрасло. Мястэчка падрасло. Давайте выбудоўваць зараз нам дарогу з вось гэтага раёну, каб тут нашыя высокія будынкі спакойна сабе існавалі. Ну і мы іх злучым, дарэчы, таксама з'ездамі, каб нашыя да кальца не даязджалі, а проста з'язджалі адразу з шашы сюди. Випробка у нас тут стаіць. І ми таким чином магчыма вырашым гэтую вось праблему з пробкамі. Гэта павінна разгрузіць нам троху нашу дарогу. Ось, і пры гэтым зараз мы заселім тут нашых... Вы столькі думаеце, варта дарогу тут рабіць? Напэўна, не. Ведаеце, напэўна, ну вось так зробім. Яно павінна задаволіць. Калі ўжо пойдзе будавацца... Так, таннае жыллё пашло ўніз, сярэдняе жыллё. У нас яшчэ... Нейкая патрэба ёсць, сярэдняя, так. Усё, патроху. А чаму гэта таксоўкі адныя тут, ці што? Ці проста вось машынкі жоўценькія? А што машынкі проста жоўценькія. Так, выдатна, тут ужо ёсць. Усё, ну ўсё роўна яны сюды сунуцца, добра, няхай сюды сунуцца. Я нічога супер гэтага не маю. Ну, нарэшце мы падраслі яшчэ. Супер. Так, пакуль грошыкі ідуць, трэба нам выкарыстаць нашыя балы. Як бачыце, мы тут у дарогу уклаліся яшчэ трошачкі. Хайвей паднялі. Вось. І, канешне, масты ў нас з'явіліся. Магчымасць будзе магчымасць будаваць нейкія масты. Вось. Але я лічу, што нам таксама яшчэ і патрабуюцца паркоўкі. Таму давай гэтае возьмем і вось гэтае таксама возьмем. Яшчэ 2 поінты у нас засталося. Што тут наступна? Underground parking. О, падземныя паркінгі. Супер. Гэта у нас чакае яшчэ наперадзе. Так, што тычыцца нашага цментару, я бачу, што заўсёды людзі скардзяцца на тое, што цментар не абслугоўвае нармалёвы і гэтак далей. Так, працаўнікоў хапае, эфектыўнасць хапае, усяго у нас хапае, няхай сабе не скардзіцца. У нас усё ў парадку з гэтым. Хуткая таксама не даязджае, хіба што ў гэтым вінавата наше размеркаванне дарогаў. Мы гэтае, канешне, не павырашаем. Што? О, добра, ўжо 343. Ну, ведаеце, што мяне вельмі радуе тое, што ў нас удалося ўсё ж такі выйсці на вялікі плюс. Мы з гэтым хутка усе крызісы, любую крызу просто перажывем, потому што грошай у нас на ўсё хапае. Так, гэта адсяленне, канешне, гэта будзе трэба будаваць. Так, да сметніка мы пакуль што не будзем расці. Ну што, я прапаную ў такім выпадку горад будаваць праз раку? Што вы лічыце? Так, ветер у нас дзьмухае, куды чакаеце? Трэба зараз паглядзець. О, дзьмухае вось сюды. То бок ад электрастанцыі мы спакойна можам вось тут будаваць. Вось на гэтай частцы звычайны гарадок. Спачатку, канешне ж, дарогі нам патрабуюцца.
Глядзіце, які верагодна вялікі горад. Ўжо іншы бераг засяляем. Дарэчы, чаму тут ніхто не селіцца ў нас? Хіба што я не той абраў тып жылля. Так ці не? Так, гэта быў не той тып жылля, прабачце. Гэта ёсць? І вось гэта мае што дадамо. Так, low density. Ох, тут забруджванне. Ох, тут забруджванне ў нас. Так, здымаем з паузы, зараз паглядзім. Добра, тут ужо ёсць. Патрэбу задавольнілі. І адзінае толькі вось гэтыя дамы ніяк не будуюцца чамусьці. Таму што аднапавярховікі патрабуюцца. Аднапавярховікі. Як у нас прыбыткі? 14 000. Добра. Ну што, у такім выпадку давайте будавацца. Гатовы. Што тут не хапаю іх? Оу! А тут, оказывается, это паветра забруджанае. Стоп. Давайте шукаць, дзе гэта можна глядзець. Тут зразумела, чаму чырвоная. Тут прамзона. Тут таксама две вугольныя гэтыя нашы шахты. Шахты. Электрастанцыі. Пытаннечка толькі якое? Чаму менавіта тут забруджанае паветра? Вось так вось. І яно сапраўды ўплывае. В такім выпадку давайте тут. Сяліцеся. Ну, давай, знікай. Ну што ж, трэба будзе нешта прыдумляць, слухайце. Вось тут, у гэтай зоне. Тут жыць, безумоўна, нельга. Нешта трэба будзе прыдумляць. Камерцыйную зону? Ці варта камерцыйную зону сюды пхаць? Пытаннечка. Магчыма так. Вось бачыце, яна расце зараз. Давайте паспрабуем. Там пачалося будаўніцтва, але жытло яшчэ патрабуецца ў нас, слухайце, гэтай нізкай плотнасці. Вось так, добра, пайшло ўніз. Выдатна, так. Ага, ось я бачу, што вада брудная тут маецца, але зусім дробная пакуль што. Пакуль што дробязь нейкая. З гэтым мы справімся. Так, што тычыцца нашых прыбыткаў. Слухайце, мы выйшлі ў вялікі плюс. За кошт таго, што у нас і жыхароў шмат, дастаткова селяцца і гэтак далей, і мы зрабілі яшчэ адзін уваход. Як, дарэчы, нашыя пробкі зніклі. Мы нават вырашылі гэтае пытанне за сёння. Вау! Вось гэта вельмі падабаецца, вось тое, што вырашылі. Так, зноўку патрабуецца вельмі шмат нізкай згуртаванасці жытло. Давай тут будуйцеся. Так, і пры гэтым пры ўсім нам таксама яшчэ патрабуецца троху прамзоны і офісаў. Так. Вось так, пакуль што у нас тут забудова ідзе з улікам таго, што у нас забруджанае паветра вось тут у гэтым рэгіёне. Давайте так рабіць. Карацей, будзем рабіць такія іспыты на жыхарах. Вось это, як я б хацеў назваць. Менавіта іспыты на жыхарах. Будзем рабіць зялёную зону, каб яны тут сяліліся, а потым індыкацыі неяк нам паказвалі, што тут нешта не тое дзеецца, ці то з паветрам, ці то нечым з іншым. Правда? Всё. Ну што, я лічу, што ў нас добра атрымалася. У нас атрымаўся новы рэгіён. У нас атрымалася зрабіць, мне падаецца, вельмі добрую развязка дадатковую, якая разгрузіла вельмі моцна наш вось гэты асноўны, дзе вялікая колькасць аварыяў і ўсё астатняе такое было. То бок нам нават не прыйшлося займацца рухам, светлафорамі, знакамі, накірункамі і гэтак далей. Ну, дык пабудавана у нас ці не? Стоп, ці у нас пабудаваная? Была ж, я ставіў, так, ёсць. Яна ёсць. Нам не патрэбна іншых.
Тое, што будынак гарыць, гэта зразумела. Гэта мы ўжо неяк ператрываем. У нас ёсць пажарныя, якія гэтым будуць займацца. Нічога страшнага тут няма. Дарэчы, хуценька ў нас забудова ідзе, бо стаіць. Я тут не буду зараз прамысловую зону ставіць. Неяк так вось справімся. Вось, так што на гэтым я лічу, што мы можам скончваць, бо у нас усё добра. Давайте я поставлю паузу, бо шмат дзеецца чаго на фоне. Мы паспелі разгрузіць наш горад, мы паспелі пабудаваць вельмі складаную развязку не з першага разу. Усё гэта, я спадзяюся, на таймлапсе вы ўжо пабачылі. Мы выйшлі ў вялікі плюс, зарабілі паўмільёны першых нашых грошыкаў. Я лічу, паспяхова пабудавалі шмат раёнаў. Да гэтага мы дадалі яшчэ вугальную шахту, што вельмі прыемна, якая нам дае магчымасць здабываць вугаль. Бачыце, эфектыўнасць ужо на 2 зроблена. Ну, не эфектыўнасць, гэта у нас узровень. Вот, яна здабывае вугаль для нашых электрастанцый, якіх стала 2. Гэта просто супер. 9000 жыхароў, гэта вельмі прыемна. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вами хутка пабачымся ў наступных відэа. А пакуль што ўсім добрага дня і да пабачэння.